Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Республіки Беларусь. У сённяшнім відеогляді хацеў паказаць вельмі цікавы брак 2 рублёў, узору 2009 года, московская чеканка, новый герб. Такі брак у нас называецца выкус на внутренние ставки на биметаллічнай монете. Такія бракі каштуюць вельмі дорага, і таму яны вельмі цікавыя для калекцыянераў, таму што яны не вельмі частыя. Тут мы побачым па адресу московскую чеканку, новый герб. Давайте таксама мы зважым эту монету. В оригиналу она павінна важыць 5,81. Поглядим, колькі важа наша монета. Наша монета важа 5,44. Вось такі вельмі цікавы быў на оглядзе брак. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы.